Раскопки ва ўрочышчы Шубіна Веткаўскага района распачаліся летом 2025 года. На месцы выяўлены астанкі больш як 70 мірных жыхароў. Паводле матэрыялаў следства, у жніўні-верасні 1942 года з Гомеля ў Ветку прыбылі нямецка-фашысцкія карнікі. Папярэдне паліцаі затрымалі мясцовых жыхароў яўрэйскай і цыганскай нацыянальнасцяў, дарослых і дзяцей. Затрыманых канваіравалі ў лес, дзе ў паўкіламетра ад пасёлка расстралялі і пахавалі. Работали с архивными данными, еще которые были после военного периода собраны. Мы установили пожилого человека, который хоть и не был свидетелем этих событий, но вместе с тем, прогуливаясь по лесу с мамой, и вернее с тетей даже, она ему показала место приблизительно, где происходил вот этот расстрел. И она знала, опять же, со слов жителей. Он показал на месте нам это все, зафиксировано было, плюс работа с картографическими снимками, наложение на местности, соответственно, установили приблизительно место захоронения. Як установлено, на гэтым месцы загинуло 31 дзіця, 19 мужчин, 12 жанчын. Прыналежнасць астанкаў 13 чалавек не установлена. Косці выяўленыя на глыбіні 2 метры і былі пахаваныя ў 2 ўзроўні. Многія чарапы маюць пашкоджанне, што сведчыць, што да людзей прымянялі насилие. С учащимися, которыми мы приезжали на место раскопок, впечатления были страшные. Да? Ребята, кто-то плакал, кто-то просто немел от ужаса, да? Который можно было увидеть в этой яме. Женщины, дети, вот эти маленькие позвоночники, которые... это страшно. На самом деле тут какими-то словами описать, наверное, даже очень сложно. Астанкі жыхароў района, якія так і не пабачылі мірнага неба, былі пахаваны ў спецыяльна прызначаным месцы з усімі ушанаваннямі. При освобождении Ветковского района погибло больше 10 тысяч советских граждан, захороненных в братских могилах. Также более 2000 ветковчан-земляков погибло в разный период на разных фронтах Великой Отечественной войны. Расследаванне крымінальнай справы аб генацыдзе беларускага народу ў гады Великай Айчыннай вайны распачалося ў 2021 годзе. За гэты час у Беларусі устаноўлены сотні раней невядомых месцаў пахаванняў. І гэтая работа працягваецца.